Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 14. Наступнай раніцай, роўна о 9 гадзіне, камердынер увайшоў у спальню з кубкам шакаладу на падносе і адкрыў аканіцы. Лежачы на правым баку, Доріан спаў ціхамірным сном. Каб яго абудзіць, камердынеру прыйшлося двойчы крануць яго за плячо. Нарэшце, Доріан расплюшчыў вочы і усміхнуўся нейкай затуманенай усмешкай, нібы яшчэ не зусім ачуўшыся ад прыемнага сну. Але гэтай ноччу яму нічога не снілася, а пасміхаўся ён таму, што маладосць жыццярадасная без прычын, і ў гэтым яе галоўная прывабнасць. Доріан перавярнуўся на спіну і, абапершыся на локаць, стаў маленькімі глыткамі піць шакалад. Але паступова у памяці Доріана пачалі аднаўляцца адна за адной крывавыя падзеі мінулай ночы, і ў ім зноў узнялася тая неўсвядомленая нянавісць да Бэзіла Холварда, якая прымусіла яго схапіцца за нож. Труп мастака ўсё яшчэ там, наверсе, і цяпер, у яркім сонечным святле, ён, напэўна, выглядае проста жудасна. Доріан адчуваў, што захварэе ці звар'яцее, калі будзе думаць пра гэта. Ёсць грахі, якія больш салодка ўспамінаць, чым здзяйсняць. Але гэты грэх быў іншага роду. Яго трэба было хутчэй выгнаць з памяці, задушыць раней, чым ён задушыць самога грэшніка. Гадзіннік прабіў 9:30. Доріан спехам устаў з ложка. Ён апрануўся нават больш старанна, чым звычайна. З асаблівай прыдзірлівасцю выбраў гальштук і шпільку да яго. Некалькі разоў памяняў пярсцёнкі на пальцах. Снедаў ён не спяшаючыся, у поўнай меры аддаючы належнае разнастайным стравам. Затым прагледзеў ранішнюю пошту. Некаторыя лісты ён чытаў з усмешкай. 3 выклікалі ў яго нудоту. А адно пісьмо ён перачытаў некалькі разоў, а потым разарваў яго. Выпіўшы чорнай кавы, ён сеў за пісьмовы стол і напісаў 2 лісты. Адно пісьмо ён паклаў у кішэню, а другое аддаў камердынеру. «Франц, аднясіце гэта на Хартфорд-стрыт, дом 152. А калі містера Кембела зараз няма ў Лондане, даведайцеся, куды ён з'ехаў, і дакладны адрас». Застаўшыся адзін, Доріан пачаў маляваць на аркушы паперы кветкі, а затым твары людзей. Раптам ён заўважыў, што ўсе абліччы, якія ён маляваў, былі на дзіва падобны да Бэзіла Холварда. Ён кінуў аловак і, падышоўшы да кніжных паліц, узяў у рукі першы томік, які яму трапіўся. Потым прылег на кушэтку і разгарнуў кнігу. Гэта быў паэтычны зборнік Гацье, Эмалі і Камеі у раскошным выданні Шарпанцье, на японскай паперы і за фортамі Жакмара. Гэтую кнігу падарыў яму Эйдрыан Сінглтан. Гартаючы яе, Доріан спыніў свой погляд на вершы аб руцэ Лясенера, халоднай жоўтай руцэ,
з якой яшчэ не змыты след злачынства. Дорыэн мімаволі скалануўся і зірнуў на свае тонкія белыя пальцы. Потым зноў вярнуўся да кнігі і гартаў яе, пакуль не дайшоў да цудоўных радкоў пра Венецыю. Між разнаколерных бязмераў, ахутаўшыся ў жэмчугаў паркаль, адрыятычная Венера, ружова-белая выходзіць з хваль. Сабораў купалы ў бязглуздзі узнімаюцца над сінізной вады, як круглыя паненак грудзі, узнятыя прылівамі любві. А гандальер спыняе човен, ён да слупка прывязвае канат, і мармуровым бляскам повен мяне вітае лесвіцай фасад. Якія цудоўныя радкі! Чытаеш іх, і здаецца, нібыта плывеш па зялёных водах ружова-жамчужнага горада у чорнай гандоле са срэбным носам і фіранкамі, што развяваюцца на ветры. Нават шэрагі радкоў у гэтай дзівоснай кнізе нагадвалі Дорыэну тыя бірузовыя палосы, што цягнуцца па вадзе за лодкай, калі плывеш да Ліда. Адкінуўшы галаву, прыплюшчыўшы вочы, Дорыэн зноў і зноў паўтараў: і мармуровым бляскам повен мяне вітае лесвіцай фасад. Уся Венецыя была ў гэтых двух радках. Яму ўспомнілася восень, праведзеная ў гэтым горадзе, і палымянае каханне, якое штурхала яго на рознага кшталту вар'яцтвы. У Венецыю да яго ў госці прыязджаў і Бэзіл. Ён быў у захапленні ад Тынтарэта. Бедны Бэзіл, якая жахлівая смерць. Дорыэн уздыхнуў і, каб адбіцца ад гэтых думак, зноў пачаў перачытваць Гацье. Ён чытаў пра ўтульную кавярню ў Смірне, дзе ў вокны раз-пораз залятаюць ластаўкі, дзе купцы паляць доўгія трубкі і вядуць паміж сабой спаважную размову. Чытаў пра абеліск на плошчы Згоды ў Парыжы, які ў сваім адзінокім выгнанні ліе гранітныя слёзы. Сумуючы па сонцы і пакрытым лотасамі Ніле, імкнучыся туды, у краіну сфінксаў, дзе жывуць ібісы і грыфы, дзе кракадзілы з маленькімі берылавымі вочкамі цялёпкаюцца ў зялёным дымлівым глеі. Дорыэн задумаўся над вершам, што, здабываючы музыку з пакрытага пацалункамі мармуру, спявае аб незвычайнай статуі, якую Гацье называў чароўнай пачварай, што стаілася ў парфіравай зале Луура. Але неўзабаве кніга выпала з рук Дорыэна. Ён стаў нервавацца, і яго ахапіў непераадольны страх. Што калі Элан Кембэл з'ехаў з Англіі? Ці раптам Элан не захоча прыйсці да яго дамоў? Што тады рабіць? 5 гадоў таму яны з Эланам былі вельмі дружныя. Потым сяброўства раптоўна абарвалася. І калі яны сустракаліся ў грамадстве, усміхаўся толькі Дорыэн Грэй. Элан Кембэл ніколі. Кембэл быў вельмі разумным маладым чалавекам, але нічога не кеміў у выяўленчым мастацтве. І калі ён крыху навучыўся разумець прыгажосць паэзіі, то гэтым быў цалкам абавязаны Дорыэну. Адзіным захапленнем Элана была навука. У Кембриджы ён падоўгу праседжваў у лабараторыях і з адзнакай скончыў курс прыродазнаўчых навук. Ён і цяпер захапляўся хіміяй,
У яго была свая ўласная лабараторыя, дзе ён праводзіў цэлыя дні. Зрэшты, хімія не перашкаджала Элану быць цудоўным музыкам. Для непрафесіянала ён граў на скрыпцы і на раялі проста цудоўна. Музыка і зблізіла яго з Дорыянам Грэем. Яны сустрэліся ўпершыню у Лэдзі Баркшыр, калі ў яе названым вечары граў Рубінштэйн. І потым пастаянна ездзілі разам у оперу. 1,5 года доўжылася гэтае сяброўства. Кембела заўсёды можна было ўбачыць то ў Селбі Роял, то ў доме на Гроўвенар-сквер. Пра якую-небудзь зваду ці сварку паміж Дорыянам і Эланам не чуў ніхто, але многія сталі заўважаць, што Кембел заўсёды з'язджаў раней часу з вечарын, на якіх з'яўляўся Дорыян Грэй. Потым Элана нібыта падмянілі, ён стаў схільны да невытлумачальнай меланхоліі. І, здавалася, разлюбіў музыку. Элан з кожным днём усё больш захапляўся біялогіяй, і яго прозвішча ўжо некалькі разоў згадвалася ў навуковых часопісах у сувязі з яго цікавымі доследамі. Вось гэтага чалавека і чакаў зараз Дорыян Грэй, кожную секунду пазіраючы на гадзіннік. Час ішоў, а ён усё мацней хваляваўся. Нарэшце ён устаў і пачаў хадзіць па пакоі, нагадваючы грацыёзную жывёліну, зачыненую ў клетцы. Рукі яго былі халоднымі, як лёд. Чаканне рабілася невыносным. Дорыян адчуваў сябе, як чалавек, якога шалёныя віхуры імчаць на край бездані. Ён ведаў, што яго там чакае. Ён гэта ясна бачыў і прыціскаў рукі да павекаў, нібы хацеў уціснуць вочы ў чэрап і пазбавіць зроку нават свой мозг. Але дарэмна. Мозг працаваў з асаблівай інтэнсіўнасцю. Фантазія, скажоная страхам, скакала падобна выродлівай марыянетцы на падмостках, скаліла зубы з-пад мудрагелістай маскі. І раптам час спыніўся. Вусцішныя выявы ў галаве Дорыяна імкліва рынуліся наперад, вынялі яго жахлівую будучыню з магілы і паказалі яе яму. І ён глядзеў на сваю будучыню, скамянеўшы ад жаху. Нарэшце, дзверы адчыніліся, і ўвайшоў камердынер. «Містер Кембел, сэр». Уздых палёгкі сарваўся з перасохлых вуснаў Дорыяна. «Прасіце зараз жа, Франц». Камердынер з паклонам выйшаў. Праз хвіліну з'явіўся Элан Кембел. «Элан, дзякуй, што прыйшлі. Вы не ўяўляеце, як я вам рады». «Грэй, я даў сабе слова ніколі больш не пераступаць парог вашага дома. Але вы напісалі, што гаворка ідзе пра жыццё ці смерць». Элан гаварыў халодным і жорсткім тонам. У яго поглядзе, звернутым на Дорыяна, праглядалася пагарда. Рукі ён трымаў у кішэнях свайго паліто, нібы не заўважаючы працягнутай Дорыянам рукі. «Так, Элан, справа датычыцца жыцця і смерці, і не аднаго чалавека. Прашу вас, сядайце». Кембел сеў ля стала. Дорыян насупраць. Іх вочы сустрэліся. У позірку Дорыяна можна было прачытаць шкадаванне. Ён разумеў, як дрэнна тое, што ён збіраецца зрабіць. «Элан,
Наверсе, у зачыненым пакоі, сядзіць за сталом нябожчык. Ён памер 10 гадзін таму. Хто гэты чалавек, чаму і як ён памер, вас турбаваць не павінна. Вам толькі давядзецца зрабіць вось што. Змоўкніце, Грэй, я больш нічога не хачу чуць. Праўду вы кажаце ці не, мне ўсё роўна. Я рашуча адмаўляюся мець з вамі справу. Элан, вам прыйдзецца даведацца. Толькі вы можаце мяне выратаваць. Вы спецыяліст па хіміі і іншых навуках. Вы любіце эксперыменты. Вы павінны знішчыць тое, што зачынена наверсе. Выдаліць такім чынам, каб абсалютна нічога ад яго не засталося. Ні адна жывая душа не бачыла, як гэты чалавек уваходзіў у мой дом. Усе ўпэўнены, што ён зараз у Парыжы. Некалькі месяцаў яго адсутнасць не будуць заўважаць. Вы павінны ператварыць яго ў жменьку попелу, якую можна развеяць паветрай. Вы звар'яцелі, Дорыен. Ага, нарэшце вы назвалі мяне Дорыен. Я толькі гэтага і чакаў. Паўтараю, вы вар'ят. Я не хачу ўмешвацца ў гэта. Ведаць нічога не хачу аб вашых д'ябальскіх планах. Элан, гэта было самагубства. У такім выпадку я рады за вас. Але хто яго давёў да самагубства? Вы? Так? Дык вы адмаўляецеся мне дапамагчы. Вядома ж, адмаўляюся. Не хачу мець з вамі нічога агульнага. Няхай вашее імя будзе пакрыта ганьбай. Мне напляваць. Так вам і трэба. Я нават буду рады гэтаму. Нішто не прымусіць мяне дапамагаць вам. Вы звярнуліся не па адрасе, Грэй. Звяртайцеся за дапамогай да сваіх сяброў, але не да мяне. Элан, гэта забойства. І забіў яго я. У тым, што жыццё маё склалася так, а не інакш, вінаваты гэты чалавек. Можа, ён і не хацеў гэтага, але вынік менавіта такі. Забойства? Дык вы ўжо і да гэтага дайшлі. Я не даносіць му на вас. Гэта не мая справа. Але вас усё роўна ўрэшце рэшт арыштуюць. Усе без выключэння злачынцы абавязкова робяць нейкія памылкі і выдаюць сябе. Вы павінны ўмяшацца. Я вас усяго толькі прашу правесці навуковы вопыт. Вы ж бываеце ў бальніцах, у моргах, і тое, што вы там робіце, ужо не хвалюе вас. Калі б вы дзе-небудзь у анатамічным тэатры убачылі гэтага чалавека, ён для вас быў бы проста ідэальным аб'ектам для доследаў. Вам і ў галаву б не прыйшло, што вы робіце нешта благое. Наадварот, вы б лічылі, што працуеце на карысць чалавецтва. Узбагачаеце навуку, задавальняеце пахвальнае імкненне да спазнання свету. Тое, пра што я вас прашу, вы рабілі шмат разоў. Гэты труп – адзіны доказ супраць мяне. Калі яго знойдуць, я загінуў. Вы забыліся, што я вам сказаў? Я не маю ніякага жадання ратаваць вас. Уся гэтая гісторыя мяне зусім не датычыцца. Элан, малю вас, зірніце на гэтую справу з чыста навуковага пункта гледжання. Бо ж вы не пытаецеся, адкуль тыя трупы, якія служаць вам для вопытаў. Я прашу вас зрабіць гэта для мяне. Мы ж былі сябрамі, Элан. Згадваць мінулае не мае сэнсу, Дорыен. Яно памерла. Часам тое, што мы лічым мёртвым, доўга яшчэ не памірае. Паслухайце, Элан, калі вы не прыйдзеце мне на дапамогу, я загінуў.
Мяне павесяць за тое, што я зрабіў. Няма чаго працягваць гэтую размову. Я рашуча адмаўляюся вам дапамагаць. Вы, відаць, звар'яцелі ад страху. Інакш не адважыліся б звярнуцца да мяне з такой просьбай. Дык вы не згодны? Не. Элан, я вас малю. Гэта дарэмна. Дорыан працягнуў руку і, узяўшы са стала лісток паперы, нешта напісаў на ім. Затым ён склаў лісток і кінуў яго праз стол Элану. Потым устаў і адышоў да вакна. Кембл здзіўлена паглядзеў на яго і разгарнуў цыдулку. Прачытаўшы яе, ён збялеў як смерць і адкінуўся на спінку крэсла. Яго сэрца білася, быццам бы павісла ў пустаце. Здавалася, яно вось-вось разарвецца. У пакоі павісла цяжкае маўчанне. Нарэшце, Дорыан павярнуўся і, падышоўшы да Элана, паклаў руку яму на плячо. «Мне вас вельмі шкада, Элан», – вымавіў ён шэптам. «Але іншага выйсця ў мяне не было. Ліст ужо напісаны. Вось ён. Бачыце адрас? Калі вы мне не дапаможаце, я дашлю яго. А што здарыцца пасля гэтага, вы разумееце самі. Вы дапаможаце мне. Цяпер вы не зможаце адмовіцца. Цяпер мая чарга дыктаваць умовы». Кембл закрыў твар рукамі. Відаць было, як ён дрыжыць. «Так, Элан, зараз я буду ставіць умовы. Яны вам ужо вядомы. Справа зусім простая і павінна быць зроблена». У Кембла вырваўся стогн. Яго прабіў азноб. Рука Дорыана на яго плячы была цяжэйшая за свінец. Падавалася, што зараз яна раздушыць яго. Гэта было невыносна. «Ну, Элан, вырашайце ж хутчэй». «Не магу», – прамовіў Кембл. «Вы павінны. У вас няма выбару. Не марудзьце». Яшчэ з хвіліну Кембл вагаўся. Потым спытаў: «У тым пакоі наверсе ёсць камін ці што-небудзь накшталт грубкі?» «Так, ёсць газавая гарэлка на азбесце». «Мне давядзецца з'ездзіць дадому, узяць сёе-тое з лабараторыі». «Не, Элан, напішыце, што вам трэба, а мой слуга з'ездзіць да вас і ўсё прывязе». Кембл накрамзоліў некалькі радкоў. Дорыан узяў у яго запіску і уважліва прачытаў яе. Потым пазваніў, аддаў яе камердынеру і загадаў яму вярнуцца як мага хутчэй. Стук зачыненых за лёкаем дзвярэй прымусіў Кембла нервова здрыгануцца. Устаўшы з-за стала, ён падышоў да каміна. Яго трэсла, як у ліхаманцы. Хвілін 20 ён і Дорыан маўчалі. У пакоі чуваць было толькі гудзенне мухі ды ціканне гадзінніка. Прабіла гадзіну. Кембл павярнуўся і, зірнуўшы на Дорыана, убачыў, што яго вочы поўныя слёз. «Вы поскудзь, вы гнюсны вылюдак», – вымавіў ён ціха. «Не трэба, Элан, вы выратавалі мне жыццё». «Вашае жыццё? Божа ж мой, што гэта за жыццё? Вы ішлі ад заганы да заганы і вось дайшлі да злачынства». «Ах, Элан», – уздыхнуў Дорыан,
Хацеў бы я, каб вы мелі да мяне хоць 1000-ную долю той спагады, якую я маю да вас. Ён сказаў гэта, адвярнуўшыся і гледзячы праз вакно ў сад. Кембл нічога не адказаў. Недзе хвілін праз 10 у дзверы пагрукалі і ўвайшоў камердынер, які трымаў у руках вялікую скрыню, унутры якой былі розныя хімічныя прэпараты. Ён паставіў скрыню на стол і выйшаў, вярнуўшыся з доўгімі скруткамі дроту і жалезнымі заціскамі. «Пакінуць усё гэта тут, сэр?» «Так», – адказаў Дорыан. «Баюся, Франц, мне давядзецца даць вам яшчэ адно даручэнне». «Як клічуць таго садоўніка ў Рычмандзе, што пастаўляе нам у Селбі архідэі?» «Харден, сэр». «Дык вось, трэба зараз жа з'ездзіць да яго ў Рычманд і сказаць, каб ён даслаў удвая больш архідэй, чым я замаўляў. Надвор'е сёння выдатнае, а Рычманд – цудоўнае месца, інакш я не стаў бы вас турбаваць». «Ніякіх турбот няма, сэр. Калі загадаеце вярнуцца?» Дорыан паглядзеў на Кембла. «Колькі часу зойме ваш эксперымент, Элан?» – спытаў ён. Кембл нахмурыўся і прыкусіў губу. «Гадзін 5», – адказаў ён. «Значыцца, можаце не вяртацца да паловы на 8, Франц. Зрэшты, ведаеце што? Падрыхтуйце перад выхадам усё, што мне трэба апрануць, і тады я змагу адпусціць вас на ўвесь вечар. Я абедаю не дома, так што вы мне не спатрэбіцеся». «Дзякую вам, сэр», – сказаў камердынер і выйшаў. «Ну, Элан, зараз за справу. Нельга губляць ні хвіліны. Ого, якая цяжкая скрыня. Я панясу яе, а вы усё астатняе». На верхняй пляцоўцы Дорыан дастаў з кішэні ключ і адчыніў дзверы. Але тут ён нібы прырос да падлогі. «Элан, я не магу прымусіць сябе туды ўвайсці», – прамармытаў ён. «Дык не ўваходзьце, вы мне тамака зусім не патрэбны». Дорыан прачыніў дзверы, і яму кінуўся ў вочы асветлены сонцам твар партрэта з яго крыважэрнай ухмылкай. На падлозе валялася разарванае пакрывала. Ён успомніў, што мінулай ноччу забыўся накрыць партрэт. І ўжо хацеў кінуцца да яго і хутчэй яго завесіць, але ў жаху адскочыў. На правай руцэ яго двайніка выступіла агідная вільгаць, чырвоная і бліскучая, як быццам бы палатно пакрылася крывавым потам. Гэта падалося яму нават страшнейшым за нерухомую постаць, якая сядзіць тут, у пакоі. Яе цень на залітым крывёю дыване сведчыў, што труп на тым самым месцы, дзе быў учора. Дорыан глыбока ўздыхнуў і хутка ўвайшоў у пакой. Апусціўшы вочы і стараючыся не глядзець на нябожчыка, ён падабраў покрыўку і накінуў яе на партрэт. Баючыся азірнуцца, ён стаяў і нерухома глядзеў на складаны ўзор выгафтаванай тканіны. Ён чуў, як Кембл унес цяжкую скрыню, затым усе астатнія рэчы. «Цяпер ідзіце», – сказаў за яго спінай суровы голас. Ён павярнуўся і хутка выйшаў, паспеўшы толькі заўважыць
што нябожчык зараз пасаджаны прама, прыхінуты да спінкі крэсла, і Кембл глядзіць у яго жоўты ельсняны твар. Было ўжо амаль 8, калі Кембл вярнуўся ў бібліятэку. «Я зрабіў тое, што вы ад мяне патрабавалі. А зараз бывайце назаўжды. Спадзяюся, мы больш ніколі не ўбачымся. Вы выратавалі мне жыццё, Элан. Гэтага я ніколі не забуду». Як толькі Кембл сышоў, Дорыан кінуўся наверх. У пакоі вісеў задушлівы імпат хімічных прэпаратаў, але тое, што яшчэ нядаўна сядзела каля стала, бясследна знікла.